Гэты выпуск зроблены пры падтрымцы Free Беларусь цэнтра. Гэта падкаст «Гісторыя беларускага сэксу» і хворы голас Дар'і Гардзейчык, а насупраць мяне кошашка Зума глядзіць спадарня Данута. Спадарня Данута, павітайцеся таксама з нашымі слухачамі, не толькі ж мне з больным горлам вітацца. Вітаю, паважаныя слухачы. Даша з больным горлам, а я сёння з больной галавой. Мы сабралі для вас комба хворых девак. Нейкая незразумела яшчэ сексісцкая комба, таму што мы не павіталі нашых слухачак, толькі слухачоў. Крацей, вітаем усіх хлопчыкаў, дзяўчатак, небінарных асоб. Мы тут сабраліся, каб паразмаўляць раптам пра вяселле. І пра ўсякія вясельныя абрады і эратычны падтэкст гэтых вясельных абрадаў. Скажы, калі ласка, спадарня Дана, калі ты была апошні раз на вяселлі? На самой справе гэта нейкі вельмі дзіўны комплекс яшчэ з-за школкі, который ідзе. Бо я памятаю, што ўсе мае аднакласнікі і аднакласніцы вакол мяне пастаянна хадзілі на вяселлі да нейкіх цёцяк, дзядзяк, сясцёр, а я ніколі ні да кога не хадзіла. Я трохі ад гэтага пакутвала. А пасля у 6-м, здаецца, класе ўпершыню я такі трапіла на стандартнае вяселле ў рэстаране з нявестай у пышнай белай сукенцы, з прыгожым жаніхом у чорным касцюме, з сялёдкай пад шубай, шампанскім і музыкай з калонак. Вось усе гэтыя прекрасныя чудесныя штукі, яны разам сышліся, і вот я шасцікласніца, і, значыць, сядзела я за тым сталом, абсалютна нікога не ведаючы, ну, там, бацька мой, понятна, быў, і пара мне была знаёмая, але гэта былі дарослыя людзі, сядзела, глядзела на бабушак, которые там пад рускі мір плясалі, танчылі, падпівалі, і такая, я, атрымоўваецца, пакутавала зазра. Гэта таго не каштавала. З 6 класа па, там, 2020 год на вяселлях я не была. А пасля, як не дзіўна, ў канцы лета 2020-го комба там было, як ты разумееш, проста ачаравательнае. Я з сяброўкай трапіла на вяселле ў традыцыйным стылі. Жанілася пара, которая у такой фальклорнай тусоўцы даволі даўно. І гэта было вяселле на хутары, і яно рэканструявала больш-менш традыцыйны абрад, і гэта было проста магічна. І ў гэты момант я зноў пачала пакутваць, што я не часта бываю на вяселлях. Крацей, у мяне з вяселлямі адносіны кшталту эмацыйных арэляў. Я то страдаю, то радуюсь, што гэта тэма то далёка ад мяне, то блізка. У мяне аналагічная гісторыя. Я першы раз была на вяселлі год у 5-6, і я памятаю, я яшчэ тады заплакала ў ЗАГСе, таму што невеста сказала, што бярэ прозвішча жаніха, і я такая: «Таня, не!» Потым я была на вяселлі ў маёй аднагрупніцы, якая выходзіла замуж у Літве, у іх была прыгожая выязная сесія, і там былі нейкія свае іншыя рытуалы, як то прачытаць клятву не перад алтаром, а перад гэтай жанчынай з ЗАГСа. Дарэчы, жанчыны з ЗАГСа, яны што ў Беларусі, што ў Літве прыблізна аднолькавыя. І іх там таксама імем Літоўскай рэспублікі, абвяшчаю вас, ячэйка общества, цалуйцеся, дзеці мае. Аб'яўляю вас мужам і жэной. Весельныя абрады, якія мяне заўсёды бесілі ў нашай постсавецкай прасторы, гэта крыкі горка і неабходнасць цалавацца пад крык горка. Таму што падаецца вось наступны крок, і там ужо першая шлюбная ноч, і на яе прадаюць білеты. Вось гэтыя пралюдныя пацалункі, і чым даўжэй вы цалуецеся, а там у жаніха ўжо, пэўна, пачалася эрэкцыя. Мяне так у галаве, прынамсі, гэта выглядае. Таму што, а які сэнс у пацалунку, калі ў жаніха не пачынаецца эрэкцыя? Можам ли мы гэта лічыць за вясельны абрад? Мы з табой хорошыя студэнткі, мы чыталі улюблёную Таццяну Валодзіну, яе артыкул з беларускай Атлантыды, і мы ведаем, што фармальна мы можам гэта занесці ў разряд вясельных абрадаў, але гэта вельмі малодзенькі вясельны абрад. Пацалункі гэта не тое, каб было моцна характэрна для нашых продкаў. Не, ну цалавацца яны цалаваліся, яны проста на вяселлях не тое, каб засмактваліся. Ну, скажем так, гэта было не выключна атрыбутам вось канкрэтна вяселля. Але яна ўсё роўна кажа, што вось якраз такі гэта горка, яно падпадала пад канцэпцыю, таму што як бы пацалункі падслашчалі усякае метафарычнае і сімвалічнае. Хаця я думаю, Даша,
Калі ты перажывала, што ў жаніха пачнецца эрэкцыя, то не перажывай, на традыцыйных вяселлях столькі алкаголя, што там не застанецца моцы ні на якую эрэкцыю. Насамрэч, пра вясельны абрад, калі казаць пра нейкі адзіны беларускі абрад, мне падаецца, гэта амаль немагчыма, таму што я палістала таго ж самага Федароўскага улюбёнага, гэта такі фальклорыст канца 19 стагоддзя, які ён сам польскі чувак, але ён вандраваў па маёй малой радзіме, значыцца, Ваўкавышчыншчына, Слонімшчыншчына, Бераставічыншчына і Свіслачыншчына, і ён гэта ўсё, значыць, запісваў. Прымаўкі, прыказкі, легенды і абрады мясцовага люда. Карацей кажучы, з гэтага яго люду беларускага, які шматтомнае выданне, можна асобна назбіралі, дакладней, у 91 годзе кніжку пра вяселле, дзе, значыцца, апісаны гэты самы вясельны абрад, як ён на нашых землях-то і праводзіўся. І там столькі ўсякіх забабонаў, там настолькі гэта ўсё складана, гэта нейкія шматтыднёвыя традыцыі. Ад пачатку прыйшлі гэтыя, заспявалі гэтую песню, потым матка заплакала, потым чувак прынёс гуся. Ну і гэта ўсё бясконца і расцягваецца на тыдні. Я не ведаю, ці так святкавалі вяселле ў нейкіх іншых рэгіёнах Беларусі, але мне падаецца, што не тое, каб гэтыя песні яны былі універсальныя, просто ў песенніках усім разаслалі па Беларусі, усе такія ходзяць, спяваюць. І суадносна усякія абрады і жарташкі, прыбауташкі, ўсё астатняе. Слухай, у нас з табой зараз рубрика «Калі мы не згодныя адна з адной». Перад тым, як я пачну наконт абрада казаць, і мы працягнем гэту размову, хачу маленькую рэмарку ўставіць. Алена Ляшкевіч у сваім артыкуле пра шляхецкае палескае вяселле узгадвае таксама этнографа памежжа. Ну, ён як бы пачатак 20 стагоддзя, нарадзіўся сярэдзіны 20 стагоддзя, другая палова, працаваў. Завуць яго Станіслаў Дваракоўскі, ён ездзіў па Палесю, відавочна, збіраў матэрыялы. Карацей, я проста ухахатывалась у канцы вось яе такога бібліяграфічнага ўступа да гэтага артыкула. У яе такая смешная фраза: «Можна сказаць, што Дваракоўскі спецыялізаваўся на сябейных звычаях і абрадах. На гэту тэму на палескім матэрыяле ён падрыхтаваў доктарскую дысертацыю. Дужка адкрываецца. Згарэла ў Варшаве разам з іншымі матэрыяламі ў 1939 годзе». Вяселле — гэта проста неаб'ятны пласт матэрыялаў і інфармацыі, песенных зборнікаў «Жопай жуй». І абрад сам па сабе вельмі складаны, напластаванняў архаічных, старажытных, савецкіх, сучасных «Жопай жуй» дубль 2. Але, тым не меней, мы маем права і мы павінны сказаць, што ў залежнасці ад рэгіёна абрад мог выглядаць па-рознаму. Там, допустим, на Палесі каля Каравая плясалі, і гэта было такая апорная кропка вяселля. Дзе-то на Каравай чэлі склалі, скажем так, значна больш, чым палешукі. Прычым ад часу да часу ў літаральным сэнсе, але пра гэта мы распавядзем пазней. І так, рысы абраду яны залежалі ад рэгіёна, дзе-то што-то было, дзе-то чаго-то не было, але агулам структура вясельная. Якраз такі мы можам сказаць, што мы можам яе прасачыць, што ёсць пэўная схема, ёсць пэўныя пункты, которые абавязкова былі, ну плюс-мінус абавязкова, але былі. Відавочна, гэта ўсё не высечана тапаром на адной ялінцы пасярэдзіне лесу пад Ракавам, але тое, што гэта абсалютна несінхронна пад крэвам жэняцца шляхам забівання дыназаўра, а пад Мінскам раскопваюць туалеты, і это вот вясельны абрад. What? Ну не, такога мы сказаць не можам. Быў нейкі канспект, свята. Калі ў тваім канспекце раптам знойдзецца вось гэтая самая схемка, можа быць, ты сабе это павывучала і распісала пункт 1, пункт 2, пункт 3, то можам зараз прайсціся па гэтай пунктуацыі. Я менавіта так і зрабіла, таму што вяселле настолькі складаны абрад і настолькі вялікі, што без канспекта жыццё не... Маліна. Па-першае, я абажаю падыходы, ведаеш, традыцыйнай культуры да ўсіх святаў, таму што вяселле ў нас што? Гэта сімвалічная смерць. Вот это поворот! А цяпер гэта ўсе прапагандысты кажуць пра тое, што Хэллоуін, свята смерці, насаджаюць нам нейкія заходныя каштоўнасці. Прабачце мяне, вы беларускія традыцыйныя абрады бачылі? Там што не абрад, то свята смерці. Тэма смерці, яна будзе прысутнічаць у любой культуры, таму што ўсе мы людзі, і ўсе мы памром, і ўсіх нас гэта у той ці іншай ступені бянтэжыць. Вось, значыць, асноўныя, як бы, такія канцэпцыі гэтага вясельнага рытуалу, гэта такая сімвалічная смерць нявесты і пераход, як бы, жаніха і нявесты з аднаго стану у іншы стан.
ну іншыя мы разумеем нейкі новы вось гэты замужняе жыццё тралівалі цілі цеста жаніх і нявеста. Дана, гэта што, ініцыяцыя? У нейкім сэнсе так. Рытуал пераходу, нейкая сімвалічная смерць, уваскрасення у двух косцях, а яшчэ таксама вяселле абыгрывае вось канцэпты свайго чужога, таму што як бы нявеста яна чужачка, але яна хоча як бы стаць сваёй, і гэта трэба неяк юрыдычна зафіксаваць. Ну і тое самае для жаніха, ён таксама як бы чужы для сям'і нявесты, але канешне у нашым патрылакальным грамадстве больш жанчынка хоча стаць сваёй для жаніха, чым жаніх сваёй для дзяўчыны. Хаця тут забегаючы наперад, звычайна жанчына пераязджала там да сям'і жаніха, у дом жаніха. Маглі, канешне, быць выключэнні, калі там яна багацейшая, жаніх бяднейшы, і ён ад пачатку хоча як бы далучыцца да яе, то тады ён, канешне, паедзе да яе, але зноў жа звычайна ўсё ж такі дзяўчыны пераязджалі. Туча рытуалаў, которые як бы сімвалічна яе пераводзяць вось у род мужа, у род жаніха, але тым не меней такі прыкол, што калі яна прыязджае, яна сваякам што-то павінна ад сваёй сям'і даць, падарыць, апрануць. Усё ж такі яна сваіх каранёў не забывае, яна як бы крышачку, трошачкі далучае вот эту хеўру з боку каханка да сваіх. Карацей, прыязджае у чужы кляштар з кавалачкам свайго устава. 2 пункціка статута. Вяселле можна падзяліць на даволі многа этапаў. Першы этап будзе падрыхтоўчы, перадвясельная частка. І тут мы можам казаць пра тое, як жаніх рыхтаваўся да таго, каб выправіцца ў дом нявесты. А яшчэ таксама ў гэты этап уваходзіць як бы сам абрад, калі жаніх ці яго дружкі сватаюцца да дзеўкі. І наколькі я паразумела, на самой справе звычайна, канешне, ніхто лоб у лоб не сватаўся. Ну, у сэнсе, што калі ты мая нявеста, а я твой жаніх, ці мы хочам стаць такой парай, то я не магу проста да цябе прыйсці і говенчацца. Не, я павінна знайсці сабе каманду сватоў, сваякоў і выправіць іх, каб не рабіць гэтага напрамую. Але я знайшла такі прыкольны рытуал. Гэта быў артыкул Коваля. Ён расказвае пра рытуальную фразу і рытуал сватаўства, які якраз такі адбываўся на нашым любімым Палесе, раёне Тураўшчыны. І якраз у ім жаніх сам гэта рабіў, прычым там было даволі забаўна. Трэба было прыйсці з вязанкай лапцёў да дома дзяўчыны і запытацца, і тут вось двухкосі канкрэтная фраза: прабачце мяне, палешукі, я не палешучка, я не магу замітаваць палескую гаворку, але паспрабую проста прачытаць тое, што бачу. Значыць, цытата такая: надабень талабень, а як не даўбень, то я далі падаўбень. Такая магічная замова. Раз я паспрабую гэта паўтарыць. Надаўбень талабень, а як не надаўбень? Надабень талабень, а як не надаўбень, то я далі падаўбень. Чакай, я паспрабую гэта перакласці. Гэта кшталту: ці надабен вам нейкі толубень, а калі не надабен, то я далей пайду сабе. А талабень гэта суадносна нейкая фалацэнтрычная канструкцыя. Канешне, гэта фалацэнтрычная канструкцыя. Вось гіпотэза ў артыкуле выказваецца, што гэта проста слова таўкач нейкім чынам прайшло апрацоўку суворым палессем і стаў таўкач талабенем. Ну, а мы ўсе разумеем, што таўкач, што гэта такое, як не чэлес. Ага, а таўкач гэта каб таўчы штосьці ў ступе, вось гэта таўкач такая. Так, карацей, чо жаніх ад нас хоча з табой, калі раптам ты зараз чуеш гэту фразу пад сваімі вокнамі. То бок ён пытае: хуй табе мой надо, а калі не надо, то я пайду да другой. Я яшчэ сказала пра лапці, которые ён носіць з сабой, таму што аказалася, што лапці гэта таксама, канешне ж, сімвалічны сімвал і дабрабыт, і ўсякае добрае, і, канешне, плоднасць. А плоднасць это што? Это тое, што нам трэба як маладой сям'і. Мы ўсё яшчэ на першым этапе, калі жаніх выпраўляецца ў дарогу. Мы памятаем, што ён ідзе ў чужую прастору, у чужую хату, у чужую зямлю. Чужы, значыць, што? Патэнцыйна варожы. Таму, канешне, там вакол гэтага жаніха ці яго дружак трэба сплясаць 555 розных сімвалічных танцаў. Засцерагальнае дзеянне, карацей, каб ліха не прыцапілась да яго ў гэтай чужой старане. Сабраліся ўсім кагалам і едзем забіраць
забирать нашу девку. Значит, 3 разы маглі абысці вясельны поезд бацька ці маці маладога, пасля таксама Поезд міжнароднага класу. Так усе даследчыкі называюць усю гэту гоп-кампанію, которая едзе забіраць дзяўчыну, пасля вяртае дзяўчыну. І вось усе гэтыя перамяшчэнні, карацей, усе гэтыя людзі, іх называюць вясельным поездам. Я думаю, што поезд тут не ад слова цягнік, а ад слова поезд, паехаць. І вось эту ўсю, значыць, кампанію 3 разы па колу абыходзілі бацькі жаніха, там, ці бацька, ці маці, тыпу, вось, малюючы гэта абарончае кола, пасля маглі там абсыпаць зерням, абліць вадой, благаславіць абразам. Яшчэ мне вельмі спадабаўся гэта нейкі суперархаічны абрад. Вельмі класная крыніца, которая называецца кучай розных словаў, прозвішча аўтаркі Мішына, сімвалічныя характарыстыкі абрадавай прасторы традыцыйнага беларускага вяселля, локус жаніха. Адчуваю сябе вельмі разумнай, калі я проста адкрываю PDF-ку з такой назвай. Крацей, суперархаічны абрад, як абараніць свайго беднага сыночка ад гэтай паганкі, там, чужой небяспечнай дзеўкі. Прыносім патэльню, на яе становімся абедзвымі нагамі. Тыя, якім прызначана ехаць разам з жаніхом за нявестай, становяцца вакол яго на патэльню толькі правымі нагамі. Пасля гэтага усе, хто стаяў на патэльні, цалуюць абраз. Прычым дружка кажа: «Ну цалуйце, Божае міласердзе, чтоб стаяць друг за друга, брат за брата, за единую кроў каплю». У мяне толькі адно пытанне: а чаму такая вялікая патэльня? Я задавалася тым жа пытаннем, але больш я была, ведаеш, кожны раз прыемна усведамляць, у якой, прасці Господзе, хрысціянскай культуры мы, жывем. Гэта нана так іранізуе, што гэта, проста чыстая бытавая магія, паганскія ўсякія прышпілы, але гэта ўсё так з іконай Божай маці, там ці з чым, з усякай хрысціянскай атрыбутыкай. Так, гэта так яно і ёсць. Мы тут усе у магію лесавікоў, русалак, вадзяных і як бы патэльні магічныя верым, але калі што, глядзіце, а ікона тут таксама ёсць. Карацей, мы сабраліся ў дарогу і далей непасрэдна сама дарога, і вось гэта як бы таксама вельмі з аднаго боку небяспечны, з другога боку сімвалічны нейкі шлях, таму што да, ёсць патэнцыйная небяспека, але ў кантэксце самога вяселля гэта яшчэ і праекцыя жыццёвага шляху, і таму пасі Гасподзь, каб там здарылася нейкая непрыемнасць, таму што гэта ж значыць, што там і ў вашым жыцці будучай маладой пары будзе нешта не тое. Яны там спяваюць всякія песні тыпу, каб распугаць ворагаў, што там ворагі, не пераходзьце дарогі і так далей, то будзе атата. Няхай пяройдзе сам пан Бог. Дзякуй Богу, яны прыехалі, і тут пачынаецца ўжо новая свістапляска. Трэба эту дзеўку забраць. І ў прынцыпе тое, што адбываецца ў яе доме, і тое, што адбываецца пасля ў доме жаніха, гэта прыкладна падобныя дзеянні. Адзінае, што мы ж памятаем свой чужы, то бок яна як бы там всякія забабоны, рытуалы, як яна дом свой пакідае з цэнтру да перыферыі, і як бы калі яна ўжо ў новы дом прыходзіць з перыферыі да цэнтру, але гэта цалкам лагічна, таму што з дома трэба выйсці, і ў дом трэба зайсці. Яна не можа выскачыць на дарогу, узяць спадніцы і проста заскочыць на коленцы да жаніха і сказаць: «Ад'ёс, мазар-фазар, я пагнала». Яшчэ пра вяртанні на самой справе вельмі прыкольныя рытуалы, которые вось на шляху паўставалі. Прынамсі, я сама была вось сведкам гэтага, калі была на гэтым традыцыйным вяселлі. Калі, значыць, вяртаемся да фініша, да стала ў доме жаніха, то на дарозе такія блокпасты могуць стаяць, которые як бы спецыяльна павінны там прыпыніць жаніха і выцаганіць у яго там нейкія пачастункі, не толькі жаніха, уже жаніха і невесту, нейкія там пачастункі, паспяваць песні, пайграць музыку. Я памятаю, што гэта было супер прыкольна, таму што мы, значыць, ехалі з ЗАГСа
у вёсцы, гэта ўсё адбывалася ў вёсцы. Маладыя распісаліся, у ЗАГСе зерне пакідалі, польку станчылі, селі па машынах, паехалі. Ужо на вясковай дарозе ўсё гэтыя машыны прыпыніліся, там перагарадзілі нейкімі стульчыкамі. Ну і да, і пачалі усякія там прымаўкі, песенкі, танцы, шманцы. І я памятаю, што ты сядзіш у гэтай машыне, як рыбка ў акварыуме, вакол цябе такая вясёлая вакханалія, і ты такі, клас, кайф, прыкольна. І ў гэты момант едзе камбайн. Яшчэ ў мяне да цябе пытанне, ці не падобна гэта да таго, вось як зараз ёсць. Калі жаніху, напрыклад, калі ён у панельку ідзе на 4-й паверх да сваёй каханай, значыць, яе забіраць, і там на кожным паверсе стаяць сяброўкі і кажуць: а ці зможаш ты здагадацца, хто з гэтых пацалункаў, там, значыць, это плямы ад вуснаў напамажаных на паперцы, які з гэтых пацалункаў належыць тваёй кабеце і ўсё астатняе, там потым, а ўспомні, як дзявочае прозвішча маці тваёй каханай, а калі не, то плуціну лох. Слухай, ну, канешне, гэта ўсё падобна, таму што ўсе гэтыя сучасныя ў двух косях абрады, гэта зусім не сучасныя абрады. Яны, канешне, трансфармаваліся там за часамі савецкага часу, за часамі вось 90-х, 2000-х, понятна справа, але ну мы ўсе разумеем і бачым і чуем, адкуль ногі растуць. І так, гэта відавочная сувязь. Тут яна ёсць. Явна, ну, прыйшлося адаптаваць пад панельку памаду. Яно падобнае, зноў жа, ад рэгіёна да рэгіёна, у розных выглядах яно існавала. Тыпу, там перад жаніхом маглі жартоўна закрываць вароты і спачатку не пускаць, але вот ты там што-то зрабі, і цябе пусцяць. Пасля, зноў жа, дапусцім, вянкі. Мы ведаем, што некаторыя вянкі пляліся такім чынам, што там цэлая натуральная фальшывая каса да яго прыклеівалась, ну, ці прывязвалась, канешне, хутчэй. Для чаго гэта трэба было рабіць? Таму што існаваў рытуал, па катораму там жаніх павінен быў выцаганіць у нявесты касу. І каб не рэзаць сапраўдную касу, бо шкада доўга расціць, яны ад пачатку як бы прывязвалі да вось гэтага вянка фальшывую касу, пасля атразалі і наці, калі ласка, і жаніх такі дзяк вялікі. Усе разумеюць, што гэта каса фальшывая, але як бы усе радыя займацца ўсімі гэтымі штукамі. А можна было проста бахнуць карышку. Дан, у мяне яшчэ такая думка, што, напрыклад, мы з табой раслі ў гарадскім, божа даруй, асяроддзі, дзе асабліва вакол нас ніхто не жаніўся з нашых знаёмых, і ў прынцыпе можна жыццё пражыць, ні разу на вяселле не патрапіць. А тут такая сітуацыя, што ты хочаш не хочаш, но у цябе на вачах заўсёды жэняцца там твае аднавяскоўцы з твайго ранняга дзяцінства. І мне падаецца, гэта ў некаторай ступені так прышпільна, што ты ад пачатку гэта назіраеш, а потым ты сам ці сама праз гэта праходзіш. Мне падаецца, гэта, ну, вельмі класна. Гэта як выпускны ў 11 класе, ты з першага класу назірала за гэтымі старшакамі і думала, божа, калі ж у мяне гэта будзе, і тут у цябе ў самой выпускны ты такая: урэшце, адпускаем шарыкі ў неба. Яшчэ ж прыкол у тым, што нават у тых умовах, калі мы з табой раслі, але ж вяселлі не адбываліся пасярэдзіне вуліцы. Ну, па-першае, пасярэдзіне панелек выглядае дзіўна. Ну, мы маглі там, вось, ведаеш, краем вока пабачыць гэтыя нейкія выкупы нявесты, так званыя, ці як усе бутэлькамі ў машыны заскокваюць, ці як ад ЗАГСа уязджаюць. А вясковае вяселле, яно ж цалкам на паказ, яно не хаваецца, не шыфруецца. Гэта не нейкая закрытая рэстарацыя пад назвай Оленька, дзе ты проста ўсё перакрыта, але ты чуеш тыц-тыц-тыц, горка, о, ну вяселля. Не, гэта вось цалкам перад табой, і больш за тое, вось усюды у крыніцах узгадваецца, што не было там спісу гасцей з 20 чалавек. Прыходзьце ўсе, прыходзьце болей, і давайце дзеці ўсе, которые ёсць вакол, прыбягайце, у нас тут для вас падарункі, цукеркі. То бок ты рэальна жывеш у гэтай прасторы, дзе вяселле гэта нармальная з'ява. Ты ведаеш, што, ну, хутчэй за ўсё вясенне восенню, пасля таго, як сабралі ўраджай, многа ёсць чаго паесці, і да зімы яшчэ можна пачакаць, і вольны час ужо ёсць, да, і яшчэ зіма не надышла, яшчэ як бы мы не галадаем. Ну, карацей, тыпу, это такая дзея нармальная, ты на яе глядзіш усё жыццё, і сапраўды ты шарыш у рытуалах, абрадах, чо крычаць, якія прыпеўкі пець.
Зноў жа, дзеці прекрасна чуюць усе гэтыя прыпеўкі пра то, што твой чэлес даў маю дзірачку, твой пальчык даў мой вяночак, твой таўбень у маю курыцу. Усё гэта яны чуюць, і гэта зусім не сакрэтныя нейкія рэчы. Наша гоп-кампанія даехала, праз усе перашкоды прайшла, форпасты прайшла, даехала да фінальнай кропкі, да дома жаніха. І тут нам трэба паплясаць вакол нявесты, каб сімвалічна увесці яе як бы з чужога асяроддзя у будучае роднае асяроддзе, да, зрабіць вот этот транзіт. У некаторых выпадках гэта пара маладых павінна была праехаць праз раскладзены ў варотах агонь. Зноў жа засцерагальны характар, бо мы ж ведаем, што агонь гэта ачышчэнне, а нявеста чужая, значыць патэнцыйна небяспечная, значыць яе трэба дэзінфікаваць. Галоўнае не спаліць ведзьму раптам. Альбо калі па дарозе на вас нейкая ведзьма коса паглядзела, то вось гэты праклёнчык ўсё ж такі мы агнём на всякі выпадак пачысцім, каб нічога не патрапіла. Пасля бацькі маладога сустракаюць дзяўчыну і сына свайго у вывернутых кажухах. Зноў жа нейкае там сімвалічнае супрацьпастаўленне маладой як вось прадстаўніцы чужакоў. Усё гэта трэба зрабіць, каб маркіраваць, што вось яна чужая, тут сваё, але яна чужая, яна да нас уваходзіць, тыры-пыры. Пасля там ідуць у хату па палатне, што разаслана ад воза да стала ў чырвоным кутку. Але маё самае любімае, гэты абрад быў пасля вянчання, таму што мы памятаем, што ва ўсёй гэтай свістапляскі ёсць яшчэ асобны пункт царквы альбо касцёла. І што ў нас адбываецца ў Бярэзінскай воласці барысаўскага уезда. Калі маладыя пасля вянца прыязджалі, пасля вянчання прыязджалі ў дом чувака. Перад клеццю рассцілаўся кавалак тканіны, у дзвярах самой клеці ставілі саламяную ляльку, которая была апранута ў вопратку, характэрную для людзей з гэтага рэгіёну. У ляльцы ў руках, конечно, нейкі фалічны супервялікі, суперкласны сімвал. Маладая першая ідзе наперад, яна павінна развязаць свой пояс, яна павінна падысці да гэтай лялькі. Калі яна яшчэ цнатліўка, то яна падыходзіць па тканіне. Калі яна не цнатліўка, то яна не мае права ісці па гэтай тканіне, і на гэта даволі строга глядзяць. Не пытай мяне, як яны гэта даведаліся, як яны гэта вызналі. Я сабе магу уявіць, што, напрыклад, калі дзяўчына ніколі да гэтага не была замужам, то, зразумела, ідзі па тканіне. А калі раптам дзяўчына другі раз выходзіць замуж, бо яе папярэдні муж памёр, напрыклад, не мае сэнсу яе па гэтай тканіне вадзіць. У жанчыны магло быць дзіця. Пасля, напэўна, калі ўзровень плётак быў проста максімальны, то, напэўна, людзі маглі сказаць, што мы ведаем, што яна не цнатліўка, да, таму што кожная сабака ў вёсцы гэта ведае. Карацей, прайшла наша дзяўчына X, альбо не прайшла па тканіне, на гэта строга паглядзелі. Пасля яна накідвае свой пояс на нейкі вось гэты фалічны сімвал, которая трымае лялька, которая стаіць у клеці ў руках. І ведаеш, што гэта ўсё сімвалізуе такім чынам? Што яна, які стейтмент тут быў? Што яна сваю похву накідвае на чэлес свайго сужанага. Не. Яна такім чынам зацвярджае, што мае выключнае права на гэты чэлес. Яе дабро. Яны нарэшце патрапляюць у хату. І далей, пасля нейкіх там застолляў, прыпевак і так далей, мы падыходзім да самага доўгачаканага сексуалізаванага напрамую абраду. Сексу. Провады ў камору. І сексу, відавочна. Давай патлумачым, што такое каморы. Ці слушна я разумею, што камора гэта нейкае нецяпляльнае памяшканне, як бы крышку асобна ад дома, там, дзе захоўваюцца усякія сельскагаспадарчыя рэчы, там зерні якой-небудзь, гарбуз той жа. Я так разумею? Па-мойму, так, але вось тут якраз такі трэба вярнуцца да маёй рэмаркі. Вось іх увялі ў хату, застолле гэта працягваецца, там песні, пляскі, всякія прыпеўкі, мацерныя і немацерныя. Меладзе ўключылі. Але вось гэтыя нашы жаніх і невеста ўсё роўна не з'яўляецца часткай вось усёй гэтай вакханаліі, которая адбываецца вакол, таму што яны як бы... Мы ж памятаем, што мы ўсё яшчэ ў кантэксце рытуалу сімвалічнай смерці,
і яны зараз здзяйсняюць якраз такі пераход ад аднаго жыцця да іншага жыцця, і гэта выдзяляецца. Яны ў коме. Яшчэ не, але магчыма, што яны ў коме хутка будуць ад голаду, таму што як бы іх жа трэба неяк выдзеліць, аддзяліць ад усёй масы, і таму яны якраз такі асоба не жаруць. То бок там вакол бабкі, пірагі, дранікі, баршчы усе наярваюць, а маладыя сядзяць вось так ручкі склаўшы і толькі як галубка, дзяўчынка, парачку кавалачкаў хлеба можа пакляваць, ды ўсё. І ў прынцыпе я чытала у іншых крыніцах, што там увогуле яны нічога не елі, і каб што-то з'есці хаця б крышку, іх трэба было вывесці ў нейкае іншае месца, каб яны там недзе самі сабе паелі, каб ніхто гэтага, не дай Бог, не заўважыў. Усё гэта адбываецца, і пасля так іх як бы уводзяць у гэтую камору. І чаму ў камору, а не ў нармальны пакой з нармальным ложкам? Таму што мы ўсё яшчэ аддзяляем іх тыпу трупакоў сімвалічных ад вот гэтага рэальнага жыцця. І да таго ж, паколькі ў каморы захоўваецца ўсякае зерне і што там яшчэ і гарбузы, то калі вы там займаецеся сексам, асабліва ў першы раз, то гэта значыць вы сваю пладавітую плоднасць скрэшваеце з плоднасцю ураджаю, і гэта ўсё дае і ураджаю буст, і вам, значыць, дзетак Бог пашле. В нашым супермаркеце акцыя 2 па цане 1. Возяць іх у гэтую камору. Вось гэты увод у камору, гэта, канешне, архаічны абрад. У другой палове 20-го стагоддзя яго рэдка дзе можна было знайсці. Але, тым не меней, мы ведаем пра розныя варыяцыі. Недзе там маглі стаяць каля дзвярэй і чакаць. Прычым не, нават не слухаючы, не падслухваючы, не паглядваючы, не там чакаючы пацверджання нейкага, а зноў жа мы ідзем да нейкіх зусім... Не секундамерам. Ведаеш, я просто зараз сабе уявіла, вось гэтыя, калі крыкі горка, горка, і людзі пачынаюць лічыць, колькі там секунд. Жаніх з нявестай цалуюцца. Можа быць, там таксама людзі стаяць пад клеццю і лічаць 1, 2, 159... 160, да калі ж вы уже пагіб... Пажаныя слухачы і слухачкі, пішыце ў каментарах, хочаце вы так ці не хочаце. Крацей, вось навошта там могуць стаяць чувакі, хлопцы з боку жаніха, якраз такі не каб падглядзець спецыяльныя сакрэтныя тэхнікі, а хутчэй для як бы такой сімвалічнай абароны, то бок яны як бы абараняюць маладых, не прапускаюць ворагаў. Але ў некаторых месцах такога не было. Але што дакладна было, гэта тое, што хлопец і дзеўка займаюцца сваім сімвалічным пераходам. І каб гэта не разышлося, ведаеш, вірусам па вёсцы, трэба гэта нечым перакрыць. І таму застолле, которое працягваецца, яно просто там вар'яці. Там нейкая вакханалія, прям вакханалія, там і спяваюць, і скокаюць, і што-то б'юць посуд, і всякія прымаўкі, прыпеўкі, карцей. Там трэба паказаць вось самае гэта жыццё і праціўставіць яго таму сімвалічнаму ўміранню, которое адбываецца ў каморы. Перад тым, як я раскажу табе ўсе класныя прыкольчыкі і песні і прымаўкі пра камору, пытанне з зорачкай. Як ты думаеш, які цікавы госць можа прысутнічаць на тваім вяселлі ў беларускай вёсцы ў 19 стагоддзі? Габрэйскі скрыпач. Не. А беларускі цымбаліст. Яны, як бы, напэўна, ёсць, яўна ёсць, але гэта не тое, пра што я хачу пачуць. Польскі ксёндз. Не, ён застаўся там, касцёле. Пан Езус? Чараўнік, маць вашу! Трэба запрасіць чараўніка на вяселля, але абавязкова моцнага чараўніка, таму што толькі моцны чараўнік быў добрым чараўніком, калі чараўнік слабы, ён дрэнны. А трэба менавіта чараўніка, не чараўніцу. Ну вось я сустрэла менавіта канкрэтна пра чараўніка, усякія ўспаміны і запісы, але іншыя крыніцы таксама кажуць, што, ну, ў прынцыпе, і чараўніцу маглі. Чаму іх трэба было запрашаць? Проста таму, што калі не запросіш, яны пакрыўдзяцца, будзе бяда. Ведаеш, тая самая якая-небудзь цёця Раіса, яна нафіг нікому не патрэбная, але яе трэба абавязкова запрасіць на вяселле, таму што, ну, гэта ж цёця Раіса. Вось гэта з гэтай катэгорыі, я так разумею. Ну вось глядзі, цытата. З экспедыцыі нейкая бабулька расказала такую інфармацыю. Вот я гэта, як выйшла замуж у дзярэўню Пранікі, там расказвалі, была свадьба, і аднаго мужчыну там не ўгасцілі, не далі там выпіць. Ну і ён падробіў маладой, што яна завалілася, як нежывая. Тады
і дагадаліся, і угасцілі, і ўсё было хорошо. Ушацкі раён. Слухай, может быть, яна просто страціла прытомнасць, таму што цалюткі дзень не ела, і ўвогуле у яе нервы, яна тут як бы замуж выходзіць, не? Значыцца, чараўнік і ўсе астатнія хеўра весела тусуюцца у пакою. А тым часам, што адбываецца ў каморы? Пачнем з сімволікі. Вядуць мяне ў клець спаць. Трэба праўду казаць. З кім волікі пасла, з кім арэшкі трасла, да каторы пастушок падарыў фартушок, да і Ванька пастушок падарыў фартушок. Тыпу, ты яшчэ можаш там шыфравацца да каморы, але вось ужо у самой каморы прыйдзецца сказаць. Тут пачынаецца моя улюбёная тэма пра адсутнасць і наяўнасць крывішчы, якая мусіць з'явіцца падчас першага сексу. Таму што у мяне і ў большасці апытаных мною сябровак ніякай крывішчы ў першы раз не было. Калі б у мяне ўсё гэта было ў клеці сарочцы, у мяне б на сарочцы нічога не засталося, і потым бы мяне булілі ўсёй вёскай за то, што я быццам бы не захавала свой вяночак. Вяночак, дарэчы, гэта якраз таксама сімвал цноты, наколькі я штосьці ў чымсьці разумею. Так, гэта так і ёсць, гэта сімвал цнатлівай, нявіннай дзяўчыны, і таму як бы вяночак у галаве ў невесты, і таму пасля каморы месца гэтага канкрэтнага рытуалу яно магло мяняцца, але вось я сустракала, допустим, інфармацыю, што якраз такі на наступны дзень пасля вось гэтай каморы адбывалася рытуальная змена галаўнога ўбора, здымалі гэты вянок і ўжо накручвалі на мітку. Я на самой справе не ўпэўнена, што яны так фіксаваліся канкрэтна на крыві. Я думаю, што гэта не мы такія атручаныя Чарнобылем, што у нас няма крыві. Я думаю, што гэта з'ява была і да гэтага, што гэта як бы нармальная фізіялагічная сітуацыя, калі з цябе не хлешчы так, як быццам бы табе бедраную артэрыю перарэзалі. Напэўна, ўсё ж такі не зусім па крыві яны гэта вызначалі, ну калі трэба было вызначыць па нейкай сукупнасці фактараў. Гэта вельмі гіпотэза, канешне, вялікая. Але, ну, напэўна, па паводзінах, па нейкіх плётках, па тым цяжарная, не цяжарная, ну, зноў жа, тыпу, ты ў каморы здымаеш там спадніцу, а ў тебе круглы жывот. Ну, відавочна, з Іванкам пастушком ты карову папасвіла. Пладатворна. Мой поінт у тым, што я не думаю, што гэта відавочна па крыві вызначалась. Я думаю, што гэта сукупнасць фактараў. Слухай, я зразумела, чаму нявеста не мусіла нічога есці падчас усёй гэтай цырымоніі, таму што, каб яна не магла сказаць, жывот круглы, дык гэта я пераела проста. Ты бачыў, які там каравай увогуле? Даша, нявеста не мусіла нічога есці, таму што наступная прымаўка. А былі ж мы ў клеце, а ели мы белы сыр, а зародзіцца первый сын. Гэта ж алегорыя на сперму. Я просто уявіла сабе, што яны літаральна яе елі, абодва. І я як бы не супраць, але гэта не тое, чаго чакаеш ад беларускага традыцыйнага грамадства. Ну, дарэчы, ёсць яшчэ другі куплет. У прынцыпе, канцэпцыя такая ж. Былі ж мы ў клеце, а ели мы маслечка, каб была дачка Настачка. Ух ты! І ўсе настачкі зараз падпрыгнулі пакуль слухаюць наш падкаст. Карацей, наконт гэтай фіксацыі на крыві, чаму я пра гэта сказала, таму што я, напрыклад, сустракала ў той жа Тацяны Валодзінай згадкі пра тое, што дзяўчыну, якая, значыць, не прадэманстравала гэтую пляму крывавую, яе пачыналі страшэнна буліць. Там з катэгорыі, што маглі яе бацькам прынесці які-небудзь разбіты гаршок, які сімвалізаваў тое, што яна не захавала там сваю цноту, якія-небудзь парваныя лапці ім на плот насадзіць. Я такое відавочна было, канешне, таксама, але як мы ўжо ведаем, усе гэтыя рытуалы яны былі розныя, іх было много розных ад рэгіёну к рэгіёну, і дзе-то магло быць так, а дзе-то магло быць па-іншаму. К прыкладу, крышку адыдзем ад нашай эратычнай каморы. Пасля каморы вось на наступны дзень якраз такі адбываўся прыезд прыданак. Ну, гэта сяброўкі з боку невесты. А я думала, кур'ерская служба, якая прывозіць прыданае. Ну, ты жартуеш, але на самой справе ты абсалютна права. Першае лагістычнае іх прызначэнне гэта дацягнуць прыданае. Прыкол у тым, што у іх было два магчымых варыянты паводзін. Калі дзяўчына сапраўды аказвалася цнатліўкай, гарантыя якасці нармальна, то вось гэтыя прыданкі маглі сабе дазволіць паводзіць сябе як натуральныя вар'яткі. Біць, крушыць, ну проста ведаеш такія халкі ў беларускіх кашулях, вышыванках. Але там разбіваць лаву і так далей. Але калі аказвалася, што дзяўчына цнатліўкай не была, то гэтыя прыданкі павінны былі сябе паводзіць проста тыпу твары сумныя, роцікі закрытыя,
стаім не адсвечваем. Па мне гэта таксама даволі смешна. Слухай, ну мне падабаецца, што прынамсі у беларускай традыцыйнай культуры не было прынята, не ведаю, нікога забіваць за тое, што ты не захавала тую цноту, расторгаць тыя шлюбы, каго-небудзь збіваць розгамі. Вось усіх гэтай жэсці не было ўжо прыемна. Прытым былі нават всякія рытуалы, которые павінны былі фізіялагічна навучыць хлопцаў і дзяўчат, як фізічна кантачыць адзін з адным да вяселля. Мы пра гэта яшчэ пагаворым, мы пра гэта яшчэ напішам, і каб ведаць, што гэта было канкрэтна, падпісвайцеся на наш Інстаграм, мы вас чакаем. Мы вяртаемся ў камору. У мяне да цябе пытанне. Назаві сімвалічныя фалічныя сімвалы. Агурок, таўкач, ён же талабень, качарга, кабачок цукіні. А яшчэ, увага, зараз будзе чыстая рамантыка. Паўзе чарвяк па назе. А мамачка, баюся, ён жа мяне ўкусе. Гэта як бы прыпеўка. Яна пачынаецца: а мамачка балазе, паўзе чарвяк па назе, а мамачка, баюся, ён жа мяне ўкусе. А мамачка ў клеце вядуць у камору, то бок, ну і мамачка адказвае: не бойся, дачушка, пірага дадуць. На самой справе усіх гэтых вясельных песен іх да халеры, не толькі тых, дзе пра курыцу і чэлес, але і проста там розных на шчасце, на дабрабыт, якіх-небудзь хрысціянска-рэлігійных песен, іх валам. Усяго гэтага вельмі многа, но мы ўжо не будзем прям усё тут цытаваць, бо гэты падкаст зацягнецца на 50+ гадзін. Калі я прымушу Дашу рабіць выпуск і рэзаць дарожкі з 50 гадзін, то Дашу мы больш ніколі не пачуем і не пабачым. Між іншым, я толькі хачу адзначыць наконт вясельнага караваю, які мы з табой ўжо забыліся, пакуль хадзілі ў клець. А мне вельмі падабаецца гісторыя, што яго упрыгожвалі лебедзямі, галубкамі, хрушкамі, кім заўгодна, ну, у прынцыпе, як і зараз робяць, толькі яны могуць быць не рамантычна побач адно з адным, а адно на другім, сімвалізуючы зноў жа палавы акт. І ўвогуле, наконт таго, што пакласці чэлес на каравай, таксама цалкам распаўсюджана была гісторыя, каб вылепіць з цеста чэлес, і ён таксама сімвалізуе дабрабыт, плодароддзе, і што, дзецішак, у вас будзе шмат. Гэта, ведаеш, вы кажаце паябушкі, а я кажу дабрабыт. Всё, а мы з табой перажылі камору, дзякуй Богу, перажылі. У нас яшчэ гэта не канец. Гэта камора, у нас быў рытуал як бы пакладзіны, камора, але мы вось паклалі нашу парачку, нам яе яшчэ трэба падняць. І вось тут якраз такі ўжо іншы сімвалізм. Калі да гэтага наша пара паміралі, то зараз у нас ужо ідзе сімвалізм нараджэння, новае жыццё. І вось паднялі маладых з каморы, пасля гэтага яны мыюцца, яны перапранаюцца. Так, гэта паралель з радзільнай абраднасцю па факту, то бок гэта ўжо людзі нараджаюцца. Усё, яны больш не мёртвыя. Ну і вось часам менавіта ў гэтым моманце якраз такі адбываецца гэты рытуал па змене галоўнога ўбору, калі ўжо ўсё афіцыйна юрыдычна, дзяўчына-жонка, ніцнатліўка, значыць вяночак мы здымаем, кладзем на палічку і намітку наматваем на сябе. Прытым, яшчэ прыкол такі, звычайна, калі мы ўяўляем сабе вось вянок, мы ўяўляем яго з нейкіх жывых кветак, галіначак і так далей, але збольшага, асабліва што тычыцца вось крыніц, которые мы ведаем, 19 стагоддзя, 20 стагоддзя. Усе гэтыя вянкі, яны былі збольшага зроблены з матэрыялаў ненатуральных. Картон, цэлафан, калі мы у больш як бы бліжэйшым да нас часе, вяроўкі, нейкія тканіны, розныя матэрыялы, карацей, которые вось рабілі гэты вяночак, таму што, па-першае, хочацца гэта захаваць, па-другое, гэта ж сімвал нашага кахання, і калі ён тут раптам абсыпецца, то гэта, ну, сімвалічна смерць нашага кахання, гэта не ок, таму трэба рабіць з нейкіх матэрыялаў, которые будуць захоўвацца, не з жывых руж. І яшчэ вось тут ужо ёсць афігеннейшы рытуал, суперпошлы, як мне падаецца. Памятаем, што у нас курыца гэта не проста нейкая звярушка, которой суп можна зрабіць, а гэта у нас сімвал чаго? Жанчыны, похвы. Похвы, канешне. І, значыць, рытуал які? Вось калі гэтыя прыданкі ўжо прыехалі, і яны там буйствуюць, яны могуць злавіць гэтую курыцу, ашчыпаць яе, пасля яе нейкім чынам згатуюць. І ведаеш, каму яе нясуць проста, каб зжэрці яе,
Канешне ж, мужчыне. Я думаю, жаніху і там будзе яшчэ якая-небудзь тэма кшталту «Пацалуй нявесту». Пра «Пацалуй нявесту» не ведаю, але сам факт таго, што вось у нас ёсць прыпеўка «Цыцкі ж мае дыбуханыя, сёння вас будуць балаваць, курка мая дачубатая, сёння цябе будуць начынаць», а на наступны дзень пасля гэтай прыпеўкі табе рэальна курку ловяць, ашчыпваюць, гатуюць і даюць як бы з'есці. Калі гэта не сімвалізм, то усім пакуль я больш не ведаю, во што верыць у гэтым свеце. Ведаеш, гэта нейкая лабавая метафора абсалютна. Карацей, паднялі маладых, курку прыгатавалі, мужчынкі аддалі у метафарычным і не метафарычным сэнсах. Прыданкі прыехалі, яны там крушаць усё, што можна. У нас заключная частка, абрадавае застолле, і тут ужо як бы усе удзельнічаюць. І тут, напэўна, адзін з маіх любімых рытуалаў, калі раптам у нас... Чуеш камунальныя пахі, і жыццё цябе возьме ў пятлю. Да, зразумееш тады, што 3 чарапахі па-ранейшаму цягнуць зямлю, а за сталом чамусьці яшчэ не сапраўдныя маладыя. А ты яшчэ раптам бачыш, што за сталом сядзіць пара, нявеста жаніх, толькі ў жаніха прыемныя дзявочыя рысы, а ў нявесты вусы. Гэты рытуал падмены, ну яны відавочна не пол свой мяняюць, а яны вопратку мяняюць. Прытым гэта не рэальная жаніх і нявеста, муж і жонка, а гэта нейкія там, ну, сябар, сяброўка, которых пераапранаюць жанчыну, мужчыну, мужчыну, жанчыну, і тут цэлае тэатральнае дзеянне, тосты ў іх гонар падымаюцца, всякія жарты, песні, пажаданні, і яны таксама як бы у вельмі гратэскнай форме імітуюць нейкія рытуалы, вянчанне, і таксама іх вопратка гэта вельмі гратэскная, усякая розная, ну то бок там не вэлюм нейкі, а брудная бела-шэрая ануча, вось што-то такое. Скажы мне, Дануся, а якая сімвалічная роля ў гэтага рытуала? Ну вось карацей гэты смех і весялосць як супрацьпастаўленне смерці і небяспекі, я думаю, гэта вось да гэтага. Па факту вяселля, як піша Алена Ляшкевіч, гэта шлях, который складаецца з 3 этапаў. Старое, гэта як бы не сямейны статус маладых, пасля хаос разбурэння старога, гэта вось сам пераход і пасля далучэння да новага, ужо як бы зацвярджэнне сямейнага статуса. Тэзіс, антытэзіс, сінтэз. Альбо драматычная трохактная структура. Таму вось так мы класна завяршаем увесь гэты працэс. На гэтай фінальнай ноце, калі мы з Дашай ўжо перапрануліся ў жаніхоў і намалявалі сабе вусы, мы развітваемся і завяршаем гэту лекцыю вясельную. Спадзяемся, і нам і вам стала крышачку больш зразумела, што ж там адбываецца, але пачакайце радавацца, пачытайце спачатку яшчэ 25 кніжак, і, можа быць, тады стане яшчэ больш зразумела. Я магу сказаць, што мне стала больш зразумела, але мне падаецца, у мяне падвысілася тэмпература, таму пакуль я яшчэ зусім не перагрэлася, я скажу на развітанне, шаноўныя слухачы і слухачкі. Стаўце лайкі, зорачкі, усе астатнія прыемныя знакі. Там ёсць яшчэ спасылка на тое, як падтрымаць нас грашыма. Гэта вельмі будзе мне дарэчна, бо я набуду сабе тантум верде форте. І не забывайце падпісвацца на наш падкаст, на наш інстаграм, бо там шмат усякага цікавага, і ўсё тое пашляцкае, што не ўваходзіць у падкаст, звычайна бывае ў нашых пастах і сторыс. Пакуль-пакуль. Надабень талабень, а як не даўбень, то я далі падаўбень.